Вось і дзе яны. Прывітанне, сябры мае. Вы часам не ведаеце, чаму спазняюцца Яна з Топам? Не? І я не ведаю. Ай! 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 Фу! Ай! Топачка, даражэнькі, што з табой здарылася? Ой, пачакай, дядя Палінка, дай аддыхацца. Не, я хвалююся, чаму ты ў такім падраным адзенні, такі растрапаны. Палінка, сумленнае слова, я тут ні пры чым. А хто пры чым? Сабака! Які яшчэ сабака? Ой, як высветлілася, вельмі злы. Нічога не разумею. Так, спачатку і падрабязней. Дык калі ласка. Іду я сабе спакойна па вуліцы да цукерку смакую. Раптам заўважаю, што каля крамы спіць вялікі і прыгожы сабака. Так, і што? Ну, думаю, а чаму бы і не пазнаёміцца? Падкраўся я да яго ціхенька і як закрычу на вуха: «Салют, сабака! Ой. Давай сябраваць!» І здаецца, я пачынаю разумець. Ой, а ён як падскочыць і давай на мяне гаўкаць, скакаць, ды за футболку хапаць. Во. Ой, Топачка, ён цябе не пакусаў? Дзякуючы таму, што я хутка бегаю, не. Ты яшчэ ад яго і ўцякаў. А што было рабіць? Яначка! Прывітанне ўсім. Даражэнькая мая, а з табой што здарылася? Няўжо хто пакрыўдзіў, ты толькі скажы! Ды я ўсяго толькі хацела зрабіць яго прыгажэйшым, а ён як зашипіць. Ой, Ды хто ён? хто? Дваравы кот Васька. Калі я дакранулася да яго сваім грэбнем, о, Васька? Не можа быць! Яшчэ як можа. Паглядзі. Вось, бачыш, і лапку мне падрапаў. Так, лапку трэба хуценька працаваць спецыяльнай вадкасцю. А гэта не балюча. Не, не балюча. Ой, Вось так, зараз, моя даражэнькая Яначка. Ой. Вось. Ай, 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 ай. Не-не-не, не балюча. Ай, дзякуй. А яшчэ трэба вам нагадаць правілы паводзінаў з жывёламі на вуліцы. Топа? што? А што гэта? А, это няўдалае знаёмства з сабакам. А, зразумела. Угу. Таму, каб больш такое не паўтарылася, уважліва слухайце мяне і запамінайце. Ужо слухаем. Пачынай, няня Палінка. Дык вось, па-першае, лепш за ўсё не падыходзіць да жывёл, калі побач няма дарослых. Бо няма каму будзе дапамагчы, калі што здарыцца. Менавіта так. А што можа здарыцца? Ды ўсё, што заўгодна. Напрыклад, разлаваны кот можа балюча уцапіцца і падрапаць сваімі вострымі кіпцюрамі, а сабака ўвогуле можа напалохаць ці нават пакусаць. Гэта мы ўжо ведаем, вось толькі не ведаем, за што. Ага, бо мы ж іх не крыўдзілі. Ага. Гэта вам толькі так здаецца. Часцей за ўсё жывёліна нападае абараняючыся. Калі яе напалохалі ці пакрыўдзілі. А можа, я таго сабаку сваім крыкам напалохаў? А я, відаць, кату сваім грэбнем балюча зрабіла. Вось бачыце, як кажуць, самі напрасіліся. І Ой, то праўда. Таму запомніце, нельга чапаць жывёл і падыходзіць да іх блізка, калі яны ядуць альбо спяць. Запомнілі! Да таго ж дражніць іх, замахвацца, цягаць за хвост і вушы, ну і вядома, расчэсваць грэбнем. Абяцаю больш ніколі так не рабіць, а толькі лашчыць. А бадзяжных сабак увогуле лепш не чапаць, бо ніколі не ведаеш, чаго ад іх чакаць. А тых, што на павадку? Можна, але з дазволу гаспадара. Ой, Палінка, а коцікаў? А кату трэба спакойна працягнуць руку, каб ён прынюхаўся і прызвычаіўся да цябе, а потым асцярожна гладзіць. А калі кот шипіць і вырываецца? Лепш пакінуць яго ў спакоі. О, Палінка, а што рабіць, калі ты ідзеш сабе, нікога не чапаеш, а сабака сам да цябе прыстае, а? Тут галоўнае не палохацца і не рабіць рэзкіх рухаў. А калі страшна? Трэба пераадолець свой страх. Ой. Спыніцца, спакойна пачакаць, калі той сабака прабяжыць. А калі не прыбяжыць? Самому бегчы з усіх ног. Ні ў якім выпадку. Трэба абысці яго ці схавацца ў любым будынку. Зразумела. А вось калі кот ці сабака усё ж такі укусіў, што тады рабіць? Адразу расказаць бацькам, каб яны апрацавалі рану і адвялі да доктара. Нават так? Менавіта так. Да таго ж не забывайцеся, адразу пасля гульні з жывёламі абавязкова мыць рукі з мылам. І гэта таксама, каб не захварэць? Так. Ой, дзякуй, няня Палінка. Зараз мы ўсё ведаем пра правілы паводзін з жывёламі на вуліцы. І абяцаем іх выконваць. Ага. Вельмі спадзяюся. І калі так, давайце ўжо глядзець мультфільм. Ой, давайте. Ой, дзякуй табе, Палінка, і за мульцік цікавы, і за размову. Рада была дапамагчы. О, а зараз, мои маленькія, Чысцім зубкі. Мыем тварыкі і лапкі. І адпачываць у ложачкі. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Добрай усім ночы. І салодкіх-салодкіх сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухают зоркі сплюшкі, гулі все, казкі все, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.